ДБ актываваў дзейнасць супраць беларусаў на тэрыторыі Польшы ды і іншых краінаў Еўразвязу. Да таго ж рэжым у Менску рыхтуецца да ўдзелу ў расійскай агрэсіі супраць суседніх дзяржаваў, у тым ліку чальцоў НАТО. Пра гэта прадстаўнікі беларускіх дэмакратычных сілаў распавялі на прэс-канферэнцыі ў Варшаве. На ёй пабывала мая калега Аліна Скрабунова. Рэжым Лукашэнкі яшчэ ніколі не быў так добра падрыхтаваны да вайны, як цяпер. Пра гэта заявіў на прэс-канферэнцыі кіраўнік НАУ, намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету Павел Латушка. Паводле яго, у межах рыхтавання да вайны, рэжым Лукашэнкі дэманструе гібрыдную агрэсію супраць краінаў Еўразвязу. На прэс-канферэнцыі ў Варшаве Павел Латушка заявіў, што Лукашэнка гатовы да саўдзелу ў расійскай агрэсіі супраць Украіны вайскова, палітычна, эканамічна, прамыслова і ідэалагічна. Змяню законодаўства, Беларусь больше нейтральная краіна. Военная доктрина, концепция национальной бяспеки, дае магчымасць накіроўваць армію па-за межы Беларусі, дае магчымасць наносіць папераджальныя удары, што было выкарыстана Расіяй падчас пачатку маштабнай агрэсіі ў 2022 годзе. Зменена сістэма мобілізацыі, она можа адбыцца значна хутчэй. Пры гэтым сам Лукашенко неаднаразова паўтараў: нам надо готовиться к войне. И дай Бог, чтобы этой войны не было. Больш падрабязна пра мілітарызацыю рэжыму распавядзе дакументальная стужка «Беларусь у зацісках вайны», якую каманда НАУ прэзентуе на сваім YouTube-канале ўжо ў нядзелю. Гэта ўсё рэальная пагроза. Калі плануецца мобілізацыйны рэзерв у Беларусі 300 000 чалавек, калі тэрытарыяльная абарона 150 000 чалавек, разам гэта 450 000 чалавек, калі павялічваецца армія, кантрактнікі паўтары разы. Гэта што? Гэта дзеянні? І для чаго яны робяцца? Бараніцца ад каго? Хтосьці верыць у тое, што Польша, Літва, Латвія нападзе на Беларусь? Ніколі. Разам з тым расце колькасць пагрозы ў бок прадстаўнікоў дэмакратычнай супольнасці. Толькі 27 і 28 ліпеня прадстаўнікі рэжыму спрабавалі завербаваць 7 працаўнікоў народнага антыкрызіснага ўпраўлення. Ім у месенджеры невядомыя асобы дасылалі паведамленні з прапановамі грошай і беспраблемнага вяртання ў Беларусь, шантажавалі і запалохвалі. Аналагічныя паведамленні прыходзілі і сябрам каардынацыйнай рады. Пагрозы высылання там нейкіх фізічных пагрозаў ці фотаздымкаў там чалавека з атрубленай галавой, напрыклад, ці там трупа там жанчыны забітага, і дасылалі віцэ-спікеркам такія фотаздымкі. Псіхалагічны ціск, то есть спроба справакаваць, стварыць такія умовы, што людзі не могуць эфектыўна працаваць, баяцца, ці нават давесці да такой сітуацыі, каб чалавек захацеў пачаць супрацоўніцтва. Вось такія захады прымае рэжым. Выступоўцы прыгадалі справу былой спікеркі каардынацыйнай рады Анжэлікі Мельнікавай, якая знікла 4 месяцы таму. Аднак да гэтага часу не з'явілася ніякай інфармацыі пра месца яе знаходжання, што выклікае ў нас падазрэнне, што можа яна ўжо і не жывая. Калі у вас ёсць падазрэнне, што з вамі ў камунікацыю уступілі агенты рэжыму Лукашэнкі, Артём Брухан раіць наступнае. Ні ў якім выпадку не ўступаць камунікацыю, ні ў якім разе. Бо калі чалавек уступіў камунікацыю, нават любую, ён фактычна ўжо знаходзіцца ў распрацоўцы, ад яго ніколі не адстануць. Таму гэта ключавое. Чорны спіс заблакаваць, не звяртаць увагі. Паводле Артёма Брухана, пры дапамозе вербавання рэжым Лукашэнкі прагне ўзяць пад кантроль палітычныя інстытуты і грамадства, якія цяпер за мяжою. Нягледзячы на пагрозы, пераслед і спробы вербавання з боку рэжыму Лукашэнкі, дэмакратычныя сілы ў першай палове жніўня рыхтуюць дзве важныя падзеі. Слуханне аб'яднанага пераходнага кабінету перад каардынацыйнай радай, а таксама канферэнцыю «Новая Беларусь». Аліна Скрабунова, Белсат. Заўтра ў першы дзень жніўня моцна будуць шэраг зменаў у розных сферах, ад фінансавай да аўтамабільнай. Амаль на 5,5% вырасце бюджэт пражыткавага мінімуму, што цягне за сабой пераразлік усіх прывязаных да яго выплатаў. Пра гэтыя ды іншыя змены, якія беларусам прынясе жнівень, Юлія Цяльпук. З 1 жніўня да 1 кастрычніка бюджэт пражыткавага мінімуму БПМ у сярэднім на душу насельніцтва складзе 488 рублёў. Для працаздольных на 53 больш, а для пенсіянераў на 113 рублёў менш. Для няпоўнагадовых 477 рублёў. Траціну ад гэтай сумы складзе матэрыяльная дапамога на школьніка. Гэта 143 рублі.
Пры нараджэнні першага дзіцяці жанчына аднаразова будзе атрымліваць 4880 рублёў. Выплата на другое і наступных дзяцей 6830. Пераразлічылі залежны ад пражыткавага мінімуму памер цыклічнай дапамогі для догляду дзіцяці да 3 гадоў і дзіцяці з інваліднасцю. У сярэднім на 22 рублі вырастуць сацыяльныя пенсіі і ўзроставыя даплаты грамадзянам пасля 75 і 80 гадоў. Для індывідуальных прадпрымальнікаў выплаты ў фонд сацыяльнай абароны насельніцтва будуць складаць 35% ад фактычнага даходу. Раней гэтыя адсоткі адлічвалі ад сумы 12 мінімальных заробкаў. Для самазанятых з'явілася магчымасць добраахвотна адлічваць на пенсійнае страхаванне. Чыноўнікі прыдумалі спосаб разгрузіць склады айчынных вытворцаў пасцельнай бялізны. Заўтра дзяржаўныя установы, вязніцы, шпіталі і дзіцячыя садкі забавязалі набываць толькі зробленыя ў Беларусі прасціны, падкоўдранікі і навалачкі. Беларусбанк дзеля абароны ад махляроў з 4 жніўня абмежаваў да 1000 рублёў на сотні зняцця наяўных з банкаўскіх картак. Ліміты можна зняць, патэлефанаваўшы ў банк. На дзіцячых картах будуць блакаваць плацяжы на адрас азартных гульняў і латарэяў. На 15 і 35 копеек вырасце цана двух типаў цыгарэтаў «Корона» фабрыкі «Тытунь Инвест». На две разновидности цыгарэтаў «NZ Charm» фабрыкі «Нёман» цены знизятся на 5 копеек. Оператор А1 заўтра на 10% повышае кошт у СМС-роумінгу і на 20% у міжнароднай сувязі, а таксама на некаторыя дадатковыя паслугі для фізічных асобаў і бізнесу. Пасля 10 жніўня набудзе моц урадавая пастанова нумар 372, згодна з якою буйным імпарцёрам давядзецца афармляць гэтак званае ухваленне тыпу транспартавага сродку. Гэта своеасаблівы сертыфікат бяспечнасці аўтамабіля. Без яго юрыдычныя асобы могуць увозіць не больш за 150 аўтаў на год, а сертыфікацыя аднаго тыпу легкавіка, напрыклад, катэгорыі М1 – $160 000. Рынак чакае росту цэнаў. Карыстальнікам адзінай разліковай сістэмы плацяжоў, вядомай беларусам як АРІП, сёння яшчэ не позна спраўдзіць, ці падпісалі яны дадатковае пагадненне на апрацоўванне персанальных звестак. Калі не, то заўтра адключаць такія кабінеты. Праз сістэму карыстальнікі бачаць рахункі на паслугі, інфармацыю пра падаткі на маёмасць і так званыя жыроўкі. Юлія Цельпук, Белсат. Сёлета за першае паўгоддзе ў Беларусі за карупцыю асудзілі 304 асобы. Як зазначае прэс-служба Вярхоўнага суда, гэта менш, чым за такі ж перыяд мінулага году. Пры гэтым пазбаўленнем волі не пакаралі нават траціну асуджаных. Большасць абышлася штрафамі, забаронай займаць пэўныя пасады, пазбаўленнем званняў. Тым часам сілавікі справаздачацца пра новыя затрыманні. Задержали фигуранта непосредственно после получения взятки о размере 2000 белорусских рублей. По оперативной информации, данный факт не единичный. Фигурант занимался преступной деятельностью на протяжении последних нескольких лет. Паводле прадстаўніка ГУБАЗіку вядзецца пра службовую асобу аднаго з раённых выканкамаў Гарадзенскай вобласці. 41-гадовы фігурант кураваў сферу будаўніцтва. Паводле следства ён сістэматычна атрымліваў грошы ад кіраўнікоў камерцыйных структураў, якія плацілі за ўдзел і перамогу ў конкурсных працэдурах закупак. У Менску адну з вуліцаў плануюць назваць у гонар супрацоўніка КДБ Дмітрыя Федосюка, які загінуў у верасні 2021 года падчас затрымання менскага IT-спецыяліста Андрэя Зельцера. Праўладныя блогеры і прапагандысты неаднаразова заклікалі назваць адну з вуліцаў імёў сілавіка. Цяпер ідэю ухваліла камісія ў справе найменняў пры Менгарвыканкаме. Імя Федосюка хочуць даць праектаванай вуліцы ў новым квартале «Паўночны бераг» паблізу Цнянскага вадасховішча. Ад сёння цягам 2 тыдняў камісія прымае заўвагі і прапановы да гэтага рашэння. Аднак тым, хто будзе выказвацца супраць, прапагандысты ўжо пачалі пагражаць рэпрэсіямі. Федасюк у складзе групы «Альфа» Камітэту дзяржаўнай бяспекі удзельнічаў у затрыманні Андрэя Зельцера, які пачаў адстрэльвацца ад КДБшнікаў і быў забіты агнём у адказ. Пасля трагедыі прайшла хваля затрыманняў за каментары пра гібель Федасюка. У справе асудзілі не менш за 114 чалавек.
Белтэлерадыёкампанія запальвае зоркі. Прынамсі, фіналісты тэлешоу «Ікс-фактар», якое медыахолдынг запусціў у 2021 годзе, былі аточаныя атмасферою жыцця селебрыці з тэлеэфірамі і дзяржаўнымі канцэртамі. Аднак за публічным бляскам хаваюцца кабальныя кантракты і сапраўды рабскія умовы працы, высветліла выданне Бюро Медыа. Дэталі новага расследавання «Фабрыка рабоў» у наступным матэрыяле. Амаль 900 тысяч еўраў. Столькі бюджэтных сродкаў Белтэлерадыёкампанія выдаткавала на айчынную фабрыку зорак пад назваю «Ікс-фактар». Але зарабляе на маладых зорках не дзяржава. 14 фіналістаў тэлешоу медыахолдынг фактычна перадаў пад апеку прыватнай першай прадюсерскай кампаніі. Официальная версия ее озвучил сам Иван Эйсман, что это требует слишком много ресурса и финансового, и человеческого. Они были не готовы этим всем заниматься, и поэтому они, как он утверждал, нашли частного инвестора. Хотя нужно понимать, что в контексте первой продюсерской компании инвестор – это скорее условность, потому что, насколько я понимаю, как таковых денег они особо туда не вкладывали. Аднак умовы, якія прапанавалі фіналістам «Ікс-фактару» новыя куратары, сапраўды рабскія. Згодна з дамоваю, праект якой атрымалі расследавальнікі, прадюсер мае абсалютную ўладу над выканаўцамі. Прапанаваны маладым артыстам заробак амаль 25 рублёў пасля аплаты падаткаў. Што да ганарару за выступы, то прадюсер не толькі вылічвае выдаткі на праезд і харчаванне, але і 90% рэшты на аплату сваіх уласных паслуг. Што да логікі гэтых артыстаў, то ў іх выбар такі: нічога або 10%. У іх няма сваёй рэальнай аўдыторыі. Ім забяспечвае гэтую аўдыторыю менавіта прадюсерская кампанія. І вось таму яны пагаджаюцца на гэтыя ўмовы. Яны не думаюць пра тое, што могуць рабіць грашовы бонус, таму што яны не могуць. Паводле Бюро Медыа, такія прадюсерскія дамовы ў 2021 годзе маглі падпісаць як найменей 7 фіналістаў «Ікс-фактару». Двое з іх, Настя Краўченка і Мікіта Бялько, пасля песні «Што ты сделал для Родины» сталіся жаданымі артыстамі на праўладных імпрэзах. Кампазіцыю гэтую напісала Ганна Сялук, нявестка Лукашэнкі і генеральная прадюсерка музычнай медыякампаніі, якая з 2022 года курыруе ўвесь дзяржаўны шоу-бізнес у Беларусі. Аднак сувязі з сям'ёй Лукашэнкі ў першай прадюсерскай кампаніі больш цесныя. І гэтым, сярод іншага, можна патлумачыць тое, чаму менавіта гэтай фірме Белтэлерадыёкампанія перадала топавых удзельнікаў «Ікс-фактару». Оба собственника, и Дмитрий Ракусов, и Сергей Рогач, имеют давние связи не только по бизнесу, но и какие-то человеческие, дружеские с братьями Лукашенко Виктором и Дмитрием. Ну, как правило, как показывает практика, в Беларуси все самое интересное распределяется между своими, чужих к прибыльным делам чаще всего не допускают. Прыбытку першая прадюсерская кампанія за 4 гады працы так і не паказала, адзначылі ў Бюро Медыа. Напрыклад, летась кампанія мела адмоўны баланс на больш чым 300 тысяч рублёў. Ірына Юрова, Белсат. Пакуль ратавальныя і камунальныя службы ліквідуюць наступствы непагадзі, якая амаль штодня псуе інфраструктуру, валіць дрэвы, залівае вуліцы, стыхія атакуе з новай сілай. Сёння пад вадой апынуўся Салігорск. Затапіла, між іншага, сутарэнні раённай бальніцы, спартова-відовішчнага комплексу, прадуктовых крамаў. Нашая рубрика без каментара.